Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Зараз хацелася б некалькі словаў літаральна сказаць пра тое, што адбылося вось пару дзён назад, а менавіта, што Лукашенко ў чарговы раз выпусціў вялікую партыю палітычных зняволеных, прычым, скажем так, высокага рангу, высокага ранжыру там, у іх апазіцыйнай сферы і увогуле адносна палітычнай сітуацыі ва ўсёй Беларусі таксама. Это ўжо которая па чарзе звальнення вязняў. Спачатку выпускалі жанчын, там, хворых і старых людзей, а цяпер выпускаюць ужо вельмі значных дзеячаў апазіцыі. Ну і ўжо другі раз выпускаюць па просьбе паводле арганізацыі Злучаных Штатаў усялякіх там шпіёнаў, агентаў, замежных грамадзян, адным словам. Наколькі яны агенты, мы не будзем зараз у гэтае пытанне лезці. Пра што гэта сведчыць? Ёсць розныя всялякія інсінуацыі на гэты конт. Вядома, што это сведчыць пра тое, што Лукашенко адчувае, па-першае, сваю слабасць, па-другое, ён сапраўды хоча закрыць гэтае пытанне канфрантацыі з Захадам, таму што вельмі добра адчувае, што вызрывае нейкая змова паміж Злучанымі Штатамі, Еўропай, Украінай і Расіяй, у якой ён, Лукашенко, будзе не тым, хто выйграў увесь гэты канфлікт, усю гэтую вайну, а будзе тым, хто можа больш за ўсіх і прайграць. Таму яму трэба зараз праманеўраваць. Як ён там манеўруе, мы прыкладна здагадваемся, таму што кажа, што я патраплю яшчэ ў большую залежнасць ад Пуціна, ад вайны, і вы пазбавіцеся усялякіх магчымасцяў уплываць на гэтую частку тэрыторыі, которая ўсё яшчэ Рэспубліка Беларусь. І гэта зразумела. Што робіць Лукашенко, гэта нам зразумела. А вось што робіць цяпер і што будзе рабіць апазіцыя? Цяпер у іх там будзе даволі значная канкурэнцыя, і будуць гэтыя такія цёркі наконт таго, дзе браць грошы, як іх дзеліць. Дык вось я лічу, што Ціхановскі паехаў зараз з чосам па штатах, як акцёрышка, это самае, па сельскіх клубах, сталічная акцёрышка ці абласнога тэатра, якога ездзіць па сельскіх клубах. І ставлю на тое, 97% ставлю на тое, што Ціхановскі паехаў у ЗША заключаць, так бы мовіць, фьючерсныя кантракты, выпрашваць грошы, абяцаючы што? Абяцаючы прыватызацыю у далёкім будучым, калі апазіцыя ў двух косцях прыйдзе да ўлады у Беларусі. Некалі так давалі амерыканцы па просьбе прэзідэнта, здаецца, Рэйгана, тады грошы Міхніку аднаму на стварэнне газеты выборчай у Варшаве. Тады яму далі ці то 3, ці то 5 мільёнаў, я забыўся. І на тое, што ён стварыў эту газету для апазіцыйных сілаў, салідарнасці ды іншых. І ніхто не спадзяваўся, што гэтыя грошы вернуцца, але гэтыя грошы вярнуліся, і Міхніку ўдалося яшчэ раскруціць прыбытковую імперыю медыйную. Правда, там была маленькая хітрасць. Ён не за кошт таго, што шмат газетаў прадаваў, раскруціўся, а за кошт таго, што дзяржава субсідыі давала. Альбо там спачатку было і так, і гэтак, а потым сталася зусім так, што Міхнік ператварыўся ў нахлебніка новай дзяржавы, новай Рэчы Паспалітай. Гэтаксама, я думаю, будзе дзейнічаць і Ціхановскі.
будзе пераконваць амерыканскіх, як ён думае, лохаў, каб те далі грошы, а ён потым, калі прыйдзе да ўлады з жонкай, з этой хеврай самазванцаў, ён ім аддзячыць, ён ім аддасць самае прыбытковае, самае ласае, самые, значит, значные прадпрыемствы, которые ёсць у Беларусі. Значит, угнаенні, это перапрацоўка нафты і ну там транспорт і так далей. Я думаю, у него ничего не атрымаецца, ніхто ему не поверыць. Там дуракоў няма. Чаму я такую выснову раблю? Я выснову раблю з кейса Федуты, Кастусёва, там кто там яшчэ быў. Ой. Ну, неважно. Там быў яшчэ Макар, там быў яшчэ нейкі экономист. Ну, экономисты маю на увазе не этого грамадзяніна Злучаных Штатаў, который у нас сидел, Зінкович, а там был еще не Кулаженко, здаецца. Вось. И там яны абмяркоўвалі, что американские сябры, у которых яны просили грошы на революцию в Беларуси, им сказали, что ну мы дамо, но только вы пообяцайте, что калі прыйдзеце до ўлады, эти гроши вы как бы залічыце у кошт будучых прыватызаваных прадпрыемстваў. Вот. Яны там нібыта не пагадзіліся, но эта цьмяная гісторыя, она не засталася ў баку, але не ў баку засталося тое, што Федута з Зянковічам прапанавалі ў Маскве падставе этой агенту, які граў сябе, значит, беларускага генерала. Яны ему казалі, што бярыце, мы на год вам аддаем Беларусь у ваши руки, генералітета, вайскоўцаў. Вы стварайце там все пад сябе, што захочаце. Толькі нас падтрымайце. Таго не разумеючы, што калі б генералы вырашылі браць уладу ў Беларусі, яны б звярталіся да Федуты і Зянковіча ў апошнюю чаргу. Вось. Альбо калі б генералы хацелі адзін што украсці ў дзяржавы, то яны таксама звярталіся да гэтых асобаў таксама ў апошнюю чаргу. Таму я думаю, што гэта такая, як сказаць, ну гэта такая агульная думка ва ўсёй апазіцыі. Мы зараз будзем грошы выпрашваць, у нас будуць пытацца, як вы іх вернеце, а мы скажам, а мы там это самае потым, калі прыйдзем да ўлады, тады і вернем. А там як атрымаецца, ці то падзішах здохне, ці то асёл, значит, здохне. Ну, нехта здохне. Ці яны самі здохнуць. Дык вот тое самае яны і робяць. То бок гандлююць Беларусю. Яны і раней гандлявалі Беларусю. Яны то, асабліва это старая школа апазіцыі, яны то да Лукашэнкі прысасаліся, то прысмакталіся, то яшчэ да каго, то да Немцова, то яны з навальністамі, то яны з украінцамі, то яшчэ з кім. Увогуле яны вертяцца дзеля таго, каб здабываць грошы, гранты і нейкі там палітычны ўплыў, который яны зноў жа ім патрэбны, каб ператварыць яго ў грошы, ў гранты. Ось, то бок гандаль Беларусю зараз пачнецца з большым імпэтам і яшчэ атрымае імпульс ад удзелу новых асобаў, которых Лукашенко выпускаў. Яны зараз атабарацца там у Вільнюсах, Варшавах, Берлінах, Амерыках і пачнуць, ну, я яшчэ раз паўтаруся, гандаль радзімы. А вот што тычыцца Статкевіча, ну, з Федутам і з астатнімі ўсё зразумела. Там ёсць, которых вызвалі асобы, которые казалі лепш Пуцін, чым Лукашенко, а што дрэннага, калі прыйдзе Пуцін, ну і гэтак далей. А вот што тычыцца Статкевіча, то у меня асабіста заўсёды было да яго вельмі шмат пытанняў, настолькі шмат, што гэта выклікала да яго ў мяне асабіста вялікія падозранні. Ні однага пытання з дзесяткі гадоў не знята ні ягонымі тлумачэннямі, ані ягонымі дзеяннямі, і
ні разу не было так, каб я падумаў сабе, вось гэта тлумачыцца менавіта так, так і гэтак. Таму ягоныя паводзіны звязаныя з тым, што ён адмовіўся выязджаць за мяжу, вось, застаўся у Беларусі, у мяне таксама не выклікаюць ніякага такога даверу і не выклікаюць ніякай эйфарыі. Ну, штосьці тут не тое, штосьці тут цьмянае застаецца. І настолькі цьмянае, што Станкевіч вось такімі дзіўнымі дзеяннямі яшчэ і не баючыся іх рабіць, яшчэ раз паказаў, што ён палітык таксама, скажам так, контраверсійны. Выкажам новае беларускае слово, якое мы занялі у палякаў. У меня такое же адчуванне было ад пачатку адносна Пратасевіча. Ну і былі людзі, которые казалі пра яго дзіўныя паводзіны і там, і тут, і ў Украіне, і ў Польшы, і яшчэ дзе. Таксама ад самага пачатку. І калі справа тычыцца Пратасевіча, тут все стало зразумела. А вот Станкевич, Воскресенскі, ну, яшчэ там шэраг людзей, і яны такія вот такія. Это вот кабета с Береста, здаецца, которую вызволили Панасюк, Шарейда, там, Тиякин, которую вызволили, она приехала за мяжу и одразу вылила бочку бруду на Пазняка. Карацей, вся эта хеўра выкликае вельмі вялікія падозры, але справа будзе развівацца надзвычай цікава, тому што яны зараз пачнуць фармаваць ужо вялікія кааліцыі. І там пойдзе драчка ого-го якая. І мы будзем за ёй з вялікім задавальненнем назіраць. Як і за тым, як на яе будуць, на эту драчку рэагаваць і яе падсцёгваць у Беларусі наши дзяржаўныя установы, наша прапаганда тэлевізійная. І як там будуць, значыцца, як будуць за мяжой агенты наших спецслужбаў крычаць, што яны не агенты наших спецслужбаў. Так што робім высновы, панове, самастойна. І што я хацеў яшчэ сказаць? Яшчэ я хацеў сказаць, што тыя, хто каціў бочкі на Пазняка увесь гэты час і крычаў, што давайте яшчэ больш санкцый зробім, а Трамп адмяніў санкцыі адносна кампаніі Белавія, тыя цяпер адчуваюць сябе дастаткова так няёмка. Вось, яны неяк так это саромяцца ўспамінаць, што яны патрабавалі больш санкцый і што лёс палітычных вязняў для іх быў абыякавы. І гэтая пазіцыя адносна Пазняка проста она змяняецца з цягам часу, але яна як пачалася у 90-х годах, пачатку 90-х, так і доўжыцца дагэтуль. Яны все цкуюць Пазняка, яны ўсе прарасійскія сілы, а яны все агентура сапраўдная ўсіх разведак света. І для іх это просто палітычны бізнес альбо службовае заданне. А мы все ведаем, хто цкаваў і хто узводзіў напрасліну на Пазняка, хто хлусіў на Пазняка, хто плёткі распаўсюджваў і хто распаўсюджваў акты дефамацыі. Таму запішыце вот гэтыя прозвішчы і ведайце, што гэта ворагі Беларусі. А што вы думаеце на гэты конт? Напішыце, калі ласка, у каментарах. Дзякуй.